Авария здарилася о 15:20 30 мая. 43-гадовый жыхар Гомельской области на автопоезде ехал по М1 от пункта пропуску Козловичы у накірунку Мінска. На скрыжаванні не заўважыў чырвонага святла светлафора. У гэты час з другараднай дарогі выязджала другая фура. Каб пазбегнуць сутыкнення, вадзіцель узяў рэзка ўправа і не стрымаў загружаны аўтамабіль. Збіў светлафор і перакуліў аўтапоезд на правы бок. Супрацоўнікі міліцыі дэпартамента аховы, якія былі сведкамі аварыі, выклікалі ДАИ, МНС и медиков. Предварительно водитель автомобиля большегрузного управлял и двигался по автодороге М1 в направлении погранперехода Козловичи в сторону Минска. Не выбрал безопасную скорость движения, в результате чего ехал с проезжей части и опрокинулся. Предварительно находится в пьяном виде. Зарисуем дорожно-транспортное происшествие водителя, на медицинское свидетельствование доставим и будет составляться административный протокол. Патлумачыць, што здарылася з яго боку гледжання, вадзіцель на месцы здарэння адмовіўся. Сказаў толькі, што пераеў флякаў папулярнага блюда ў палякаў. Аўтапоезд, на першы погляд, даволі моцна пашкоджаны. Каб вярнуць яго на дарогу, спатрэбіцца магутны кран. Данный автомобиль находится на боку. Поднимать будем краном 50 тонн. Смотрю, бак пробит. Топливо вытекло? Да, топливо вытекло, но предварительно еще будет сделана пенная подушка для безопасного подъема и недопущения возгорания оставшегося топлива в баке. Пасля праходжання медицинского обследования высветлілася, што ў крыві вадзіцеля фуры было 1,7 прамілі алкаголю. У яго таксама пералом рабра. Вядзецца следства. Юрый Печур, Александр Воронин, телерадиокомпания «Брест».